Добрый дзень, паважаныя слухачы. Вы слухаеце чарговы выпуск онлайнавай біблійнай праграмы «Добрая вестка», што праводзіцца на беларускай мове. У гэтым выпуску мы павернем увагу на тое, што гаворыцца ў Бібліі пра неабходнасць вернікам Христовым жыць прыкладным, то бок праведным жыццём, будучы тут на зямлі. Быць нейкім рэлігійным чалавекам недастаткова. Так, верыць у Хрыста як збаўцу патрэбна, але гэта павінна паказвацца нашым вобразам жыцця. Так, паводле Бібліі, вераваць у Ісуса Хрыста як збаўцу неабходна, але як мы ўбачым, жыць чыстым і праведным жыццём таксама патрабуецца аўтарамі біблійнага тэксту. Разбярэмся ў гэтым пытанні. Запрашаю праслухаць перадачу до конца. Каля мікрафона Юрый Рапецкі. Няхай узнімецца малітва да Бога нібы фіміам, і сэрцем гнецца безупынна цудоўны твой нябесны край. Божа, я малю за Беларусь, Божа, малю за ўсіх людзей. Ты нам даруй, ты нас ратуй, і міласць сваю нам з'яви. Божа, я веру, што ты будзеш з намі, радасць моя, в святым твоім храме шчасце і мір нам дараваў. Жыццё за людзей ты аддаў, кнігу жыцця нас описал. Слово вечное, живое, нам истины життя открыл. Ко все схилились пред Богом, что крыжованы за их был. Боже, я молю за Беларусь, Боже, молю за всіх людей. Ти нам даруй, ти нас ратуй, і милость свою нам з'яви. Боже, я верю, що ти будеш з нами, радость моя, в святым твоїм храмі щастя і мир нам дарував. Життя за людей ти отдав, книгу життя нас описал. Боже, я молю за Беларусь, Боже, молю за всіх людей. Ти нам дай, ти нас ратуй, і милость свою нам з'яви. Боже, я верю, що ти будеш з нами, радость моя, в святым твоїм храмі щастя нам дарував. Життя за людей ти отдав, книгу життя нас описал. У папярэднім выпуску я пачаў казань з пытання: што важнейшае, вера ў Хрыста або добрыя ўчынкі? Мой адказ зводзіўся да таго, што паводле Бібліі вера ў Хрыста як збаўцу поўнасцю неабходная, бо без веры ў Хрыста мы не здольныя дасягнуць збаўлення перад Богам рэлігійнымі абрадамі або добрымі ўчынкамі. Этаму вучыць Слово Божие, як, напрыклад, мы чытаем у другім пасланні да Эфесянаў. Ласкай вы збаўлены праз веру. І гэта значыцца збаўленне не ад вас. Божы дар, каб ніхто не хваліўся. Бо мы ягоны твор, створанае ў Хрысце Ісусе на добрыя ўчынкі, якія Бог загадзя прыгатаваў,
каб мы ў іх хадзілі. Са запісанага апостолам Павлам мы заключаем, што чалавека атрымлівае збаўленне ад Бога вераваннем у збаўцу Хрыста, а сапраўднае вераванне праяўляецца змененым характарам і паводзінамі, менавіта добрымі ўчынкамі ў жыцці нованаверненага. Гэта адпавядае таму, што ў іншым месцы апостол Павел кажа: «Так што хто ў Христе, той новае стваренне, старое мінула, вось сталася ўсё новае». Значыцца, добрыя ўчынкі таксама неабходныя ў жыцці верніка, бо яны паказваюць, што ён па-сапраўднаму перажыў духоўнае атраджэнне Духа Святога. Памятаем, што новае жыццё даецца нам Духам Святым, што значыць, пасля навярнення да Хрыста сапраўдная здольнасць і сіла жыць новым змененым жыццём перадаецца верніку Духам Святым. Калі богабаязны чалавек першапачаткова знаёміцца са зместам дабравесця Хрыстова, ён чуе заклік Бога навярнуцца да яго каяннем і вераваннем у збаўцу Хрыста. Слово Божие паведамляе, што перад маральна дасканалым і безгрэшным Богам усе людзі з'яўляюцца грэшнікамі, парушальнікамі ягоных запаведзяў, і кожны мае патрэбу ў ачышчэнні ад сваіх грахоў. Даруюцца грахі тым, хто перад Господам прызнаецца ў сваёй грэшнасці і спавядаецца ў вядомых яму грахах. Апостол Пётр аднойчы звярнуўся да слухачоў з імператывам: «Дык пакайцеся і вярнецеся да Бога, каб сцерліся грахі вашыя». То бок, такім спосабам чалавек ачышчаецца ад сваіх мінулых грахоў. Не толькі даруюцца яму грахі, але ён перажывае тое, што Христос назваў нараджэннем свыш. Это значыць новае духоўнае атраджэнне ад Духа Святога. У відзе Духа Святога Бог уваходзіць у сэрца кожнага чалавека, які пакаяўся, увераваў і прыняў Хрыста за свайго збаўцу. Калі мы ўпершыню навярнуліся да Хрыста, то прыйшлі з пустымі рукамі, без усякіх заслуг. Збаўленне было дадзена нам дзякуючы Гасподняй ласцы, што дзейнічала і ператварыла нас у людзей, гатовых Господа слухацца згодна з ягонай воляй. Ніякіх добрых учынкаў мы не мелі прадставіць яму. Бог падарыў нам збаўленне як падарунак, мы можам толькі дзякаваць яму за ягоную міласарнасць і ласку. Апостол Павел так і напісаў сваім маладым у веры братам і сёстрам у Эфесе: «І вас, мёртвых праз праступкі і грахі вашыя, у якіх вы некалі хадзілі паводле веку гэтага свету, паволі князя, які валадарыць у паветры духа, то бок шатана, які дзейнічае цяпер у сынах непакорнасці. Між імі і мы ўсе жылі некалі ў пажаданнях цела нашага, выконваючы волю цела і думак, і былі па прыродзе дзецьмі гневу, як і іншыя. Бог, багаты міласарнасцю, праз вялікую сваю любоў і нас, мёртвых праз праступкі, ажывіў разам з Христом, ласкай Божай вы збаўленыя. Ён нас уваскрэсіў і пасадзіў у небёсах у Хрысце Ісусе, каб з'явіць у ваяках, якія прыходзяць, бязмернасць багацця ласкі сваёй у ласкавасці да нас у Хрысце Ісусе». У гэтых словах мы бачым, што Бог праявіў сваю любоў да нас, якія ўверавалі, і зрабіў з нас новымі людзьмі з перамененай мэтай жыць праведным жыццём пад уплывам і кантролем Хрыста. Мы ўжо пачулі словы апостола Павла да эфескіх вернікаў, у якіх ён сказаў, што Бог па ласцы сваёй даў нам збаўленне, каб мы пачалі жыць праведным жыццём. Апостол пазней у гэтым пасланні больш падрабязна растлумачвае, што гэта значыць на самой практыцы. Ён піша, напрыклад, што трэба
адкінуць ранейшы лад жыцця старога чалавека, які знішчаецца ў падманлівых пажаданнях, а абнавіцца духам розуму вашага і апрануцца у новага чалавека, які створаны паводле Бога ў праведнасці і святасці праўды. Дзеля гэтага, адкінуўшы хлусню, гаварыце кожны праўду бліжняму свайму, бо мы чальцы адзін аднаму. Гневайцеся, ды не грашэце. Няхай сонца не заходзіць у гневе вашым, і не давайце месца д'яблу. Хто краў, няхай больш не крадзе, а лепш працуе, робячы добрые рукамі сваімі, каб меў што даць таму, хто мае патрэбу. А ніякае благое слова няхай не выходзіць з вусна вашых, а толькі добрае, дзеля збудавання ў веры, каб ласку давала тым, хто слухае. І не засмучайце Святога Духа Божага, якім вы запячатаныя на дзень адкуплення. Усякая горыч, і ярасць, і гнеў, і крык, і блюзнерствы няхай будуць аддаленыя ад вас разам з усім ліхім. Будьце ж адзін да аднаго добрымі, спагадлівымі, прабачаючы адзін аднаму, як і Бог у Хрысце прабачыў вам. І зноў пытаемся, ці добрыя ўчынкі неабходныя ў жыцці веруючага ў Хрыста? Паводле апосталавых словаў, сапраўды так, безумоўна. Казаць, што мы верым у Хрыста, прынялі яго за свайго збаўцу, вось это адно. Але што пасля? Па вераванні мы павінны праяўляць характар Хрыстоў. Праўда, у пачатку, можа, не так ясна і зладжана будзем праяўляць ягоныя рысы характару, але перамена павінны ўжо ў нас паказвацца і з цягам часу тым больш падмацоўвацца і становіцца ўсё больш і больш яўнай. Ці ж так бывае ў маім і тваім жыцці, шаноўны слухачу? Кожны з нас павінен ставіць сабе пытанне, а ці я ўзрастаю і глыбей развіваюся ў хрыстовых пачуццях і паводзінах? У дачыненні да пытання праведнага жыцця ў вернікаў я зацікавіўся тым, як раннія хрысціяне ўспрымалі гэтае пытанне і што аб гэтым пісалі. Знайшоў некалькі цікавых прыкладаў з твораў ранніх знакамітых вернікаў Хрыстовых. Яны жылі падчас першых 2 стагоддзяў пасля адыходу апошняга з апосталаў. Пачынаю з верніка Хрыстовага айца Варнавы. Ён у адным месцы запісаў. Цытуй. «Дык выходзіць так, што шлях прасвятлення заключаецца ў наступным. Калі нехта жадае адправіцца і прыбыць у вызначанае месца, то бок папасці ў неба, ён мусіць быць руплівым па добрых учынках». Отец Варнава накіроўваў гэтыя словы тым, хто верыў у Хрыста як збаўцу, таму ён падкрэсліваў важнасць паслядоўнікам Хрыстовым праяўляць добрыя ўчынкі. Для яго канчатковы стан вернікаў залежыць ад таго, як яны пражывалі зямное жыццё. Ці яны заставаліся вернымі Хрысту, і гэта паказвалі добрымі ўчынкамі па Божай волі, або не. Для айца Варнавы верыць у Хрыста было найважнейшае пытанне, але ён таксама разумеў, што вернік Хрыстов мусіць выконваць добрыя ўчынкі згодна з хрыстовымі запаведзямі, выказанымі пры нагорнай пропаведзі. Отец Клімент Рымскі пісаў нямала пра ролю Гасподняй ласкі, але ён таксама падкрэсліваў важнасць вернікам быць выканаўцамі Слова Божага праз добрыя ўчынкі. Вось некаторыя моманты сягонных слоў. Цытуй. «Мы апраўданны сваімі ўчынкамі, не толькі словамі. Майце на ўвазе, улюбёныя,
што з руплівасцю трэба выконваць тыя рэчы, якія з'яўляюцца добрымі і прыемнымі Господу. Будзьма старацца імкнуцца да таго, каб знаходзіцца сярод тых, хто спадзяецца на Бога з той мэтай, каб нам заставацца ўдзельнікамі ў гасподніх абяцаных дарах. Улюбёныя, якімі мерамі гэтага дасягнуць? Наступнымі. Калі нашае разуменне асноўваецца на веры ў Бога, калі мы рупліва шукаем тых рэчаў, якія з'яўляюцца прыемнымі і прымальнымі Яму, калі мы робім тыя рэчы, якія пагаджаюцца з ягонай чыстай воляй, калі робім тое, што апавядае шляху праўды і адганяе ад нас усякую няправеднасць і грэшнасць. Канец цытаты. Апрача таго, мы маем адно з першых вядомых казанняў пасля афармлення новага запавету, што называецца пасланнем другога Клімента. У казанні пішацца гэтак. Цытую. У наступным складваецца нашая ўзнагарода. Тое, што мы вызнавалі Яго, які нас збавіў, але чым мы вызнавалі Яго? Вызнавалі Яго тым, што выконвалі тое, што Ён загадаў нам, і не парушалі Ягоных запаведзяў, але праяўлялі Яму гонар не толькі вуснамі, але ўсім сэрцам і ўсім разуменнем. Будзьма не толькі звяртацца да Яго са сваімі просьбамі, бо гэта само па сабе не збавіць нас. Ён сказаў: «Не ўсе, хто скажа мне: Господзе, Господзе, будуць збаўлены, але толькі тыя, хто выконваў праведныя ўчынкі». З тае прычыны, браты, будзьма вызнаваць Яго сваімі добрымі ўчынкамі, любячы адзін аднаго. Канец цытаты. Яшчэ аднаго з айцоў царквы працтую. Словы выказаныя айцом Феофілам, які пражываў і служыў у Антыёхіі. Ён напісаў твор у абарону біблійнага хрысціянства ўсходнім язычнікам свайго часу. Ён запісаў, цытую: «Таму, хто цярпліва працягвае рабіць дабро і шукае бессмяротнасць, ён, это значыць Господ, дасць вечнае жыццё. Тое, што сам чалавек навёў на сябе сваёю неасцярожнасцю і непаслушэнствам, Бог па сваёй дабрыні і дбайнасці прапаноўвае яму дар пры ўмове, што ён пачне падпарадкоўвацца яму, это значыць Господу. Чалавек навёў смерць на сябе, а калі пачне слухацца волі Божай, ён атрымае вечнае жыццё. Бог даў нам закон і святыя запаведзі, і тыя, хто іх выконвае, атрымае збаўленне. Канец цытаты. Ці гэта значыць, што мы часткова заслугоўваем збаўленне і часткова атрымліваем збаўленне ад Бога як дар? О, не. Ад пачатку і да канца збаўленне аказваецца дарам ад Бога для нас, але яно даецца нам пры той умове, што мы не перестаем любіць Бога і Хрыста, застаёмся вернымі Богу да апошняга моманту зямнога жыцця і падпарадкоўваемся ягоным запаведзям. Так, прыйдуць тыя моманты, калі нешта не так мы зробім, згрэшым. Калі так здараецца, то мы можам прызнацца перад Господам, што згрэшылі, папрасіць у Яго і трымаць дараванне грахоў, і працягваць падтрымліваць блізкую сувязь. Памятайма высказанае Христом, што хто мае запаведзі мае і захоўвае іх, той любіць мяне, а таго, хто любіць мяне, будзе любіць Отец мой, і я палюблю Яго і з'яўлюся Яму. Калі мы, сучасныя вернікі Христовы, скажам, што любім Яго, то гэта мы мусім паказваць паслухмянасцю ягоным запаведзям і добрымі ўчынкамі, накіраванымі іншым людзям. Вера ў Христа мусіць быць паслухмяннай Яму і ягонаму слову. Отец Іраней напісаў, цытую: «Вероваць у Яго, это значыць у Христа, азначае тое, што мы выконваем ягоную волю.
У дачыненні да пытанняў паслухмянасці і правільнай дактрыны не ўсе аказваюцца сынамі Божымі. Толькі тыя, якія па-сапраўднаму веруюць у яго і гатовыя выконваць ягоную волю. Такія з'яўляюцца сынамі Божымі. Тыя, хто яго не слухаюць, ад яго будуць адлучаныя. То бок яны перастаюць быць ягонымі сынамі. Канец цытаты. Слухачы, памятайма словы апостола Павла. Так што, любёныя мая, як вы заўсёды слухаліся, не толькі калі я прыходзіў, але шмат больш цяпер у адсутнасць маю. Са страхам і трымценнем здзяйсняйце збаўленне сваё, бо Бог ёсць той, які дзейнічае ў нас паводле упадабання свайго, каб вы і хацелі, і дзейнічалі. Усё рабіце без нараканняў і хістанняў, каб вы былі беззаганнымі і шчырымі дзецьмі Божымі, беззаганнымі сярод пакалення скрыўленага і сапсаванага, у якім вы свеціце як святло у свеце, захоўваючы слова жыцця на пахвалу маю ў дзень Христоў, што я не надарма бег і не надарма працаваў. У гэтым жа, Господи Боже, дапамажы нам. Амин.
Госанна, Госанна, Госанна Вышний Бог. Госанна, Госанна, Госанна Вышний Бог. Госанна, Госанна, Госанна Вышний Бог. Госанна Вышний Бог. Госанна Вышний Шановныя слухачы, шчыра дзякую за тое, што праслухалі гэты выпуск онлайнавай праграмы «Добрая вестка». Не забудземася, што самае галоўнае з пункту гледжання Божай волі гэта каб кожны чалавек пачуў дабравесце Хрыстова і навярнуўся да Хрыста. Але таксама важна тое, як нованаверні жыве пасля таго, як ён увераваў. Заўсёды трэба памятаць, што Бог дае дар Духа Святого кожнаму, хто навяртаецца да Хрыста. І вось мы павінны прасіць у Господа, каб Ён напоўніў нас сабою і каб мы жылі з поўным спадзяваннем на Яго, які памагае нам жыць тым праведным жыццём. Давайте попросім у Яго той неабходнай сілай. Нетасцівы Дух Святы, мы прыходзім да Цябе з просьбаю Твоей вышэйшай сілай жыць праведна паводле Божай волі. Мы самі слабыя і не можам жыць тым хрысціянскім жыццём, што патрабуецца на старонках Твайго слова Біблія. Нашы патрэбы ў Табе. Господи, напаўняй нас Тваёю прысутнасцю у такой меры, што мы сапраўды пачнём выконваць Тваю волю. У Тваім слове сказано, што мы павінны прасіць Твайго напаўнення і працы ў нашых сэрцах, што мы тут жа зараз і робім. Господи, Ты знаеш сэрца кожнага, які слухае мяне. І калі хто моліцца разам са мною, прашу, каб Ты адказаў на нашую агульную просьбу і малітву Твайго напаўнення. Наша надзея на Цябе, і мы будзем і ў далейшым спадзявацца на Цябе. Всё гэта мы просім у імя нашага вялікага збаўцы Ісуса Хрыста. Амен. Слухачы, давайте будзем і ў далейшым звяртацца да Господа Бога, чытаць ягонае слова і жыць згодна з тым, што мы чытаем на старонках Святого Пісання. Шчыра дзякую за тое, што праслухалі. Спадзяюся, што сказанае мною сёння паслужыла вам карысным дабраславеннем і настаўленнем. Заставайцеся ў Хрысце і вернымі Яму. Ён дапаможа. Вы толькі што праслухалі духоўна-хрысціянскую праграму «Добрая вестка». Зычу вам і вашым Гасподніх найбагацейшых дабраславенняў і ягонай прысутнасці ў вашым штодзённым жыцці. Вядоўцам праграмы Юрый Рапецкі. До новой сустрэчы!